Усім прывітанне, з вами Михаил Волчак, і гэта цыкл лекцый практычна сацыятэхніка. Я размаўляю пра супольнасці, я разглядаю супольнасці як жывы арганізм, які ўзнікае, жыве сваю яскравую непаўторнае жыццё і ў нейкім часе знікае. Усё, што паміж, гэта унікальныя з'явы, якія варта ведаць тым, хто хоча ўдзельнічаць і ствараць супольнасці. Вось сённяшняя тэма у нас называецца «Чаму ў супольнасці адбываецца супраціўленне перадачы ведаў?». Насамрэч, распаўсюджаная праблема, і я не ведаю супольнасці, якая не сустракалася з падобнай праблемай. Вось гэта праблема ўзнікае пры змене пакаленняў, да? Гэта калі прыходзяць новыя людзі і ёсць ужо бывалыя, і вось бывалыя заўсёды хочуць перадаць, ну не заўсёды, але амаль заўсёды хочуць перадаць свае веды наступнаму пакаленню, каб гэта справа працягвалася і каб супольнасць шла, паўзла, ляжала, глядзела ў бок мэты, да? У залежнасці ад энергіі, якая ёсць. Дык вось, веды, да? Веды, як мы можам уявіць, канцэнтруюцца ў ядры супольнасці сярод удзельнікаў, і яны маюць такіх два фундаментальных часткі. Да? Першая – гэта веды супольнасці пра саму сябе. Гэта першая частка. Вось. І другая частка – гэта веды супольнасці, якая накопліваецца ў транслятары, у форме дзейнасці. Ось, вядома, на супольнасць уплывае яшчэ шмат знешніх ведаў, таму што супольнасць існуе ў грамадстве, сярод іншых суполак, супольнасцяў, да? І такім чынам яна не ізалявана, і гэтыя веды пастаянна спрабуюць пранікаць. Але мы сёння сканцэнтруемся менавіта на двух першых групах вед, таму што яны уплываюць, яны непасрэдна той прадмет, да, які хочуць одно пакаленне перадаць іншаму пакаленню. Вось, таму веды ядра, да? Значыць, што я хачу, якія пункты, да? Першы пункт гэта які блакіруючы такі, да, пункт блакіруючы. Гэта тое, што кожны з нас, калі трапляе ва ўжо існуючую супольнасць, нясе ўжо нейкі запас ведаў. Напрыклад, я там спецыяліст у камп'ютарнай бяспецы, ці я з'яўляюся майстрам і магу рамантаваць ровары, да? Ці я ведаю там штосьці па юрыспрудэнцыі. Гэтак далей, да? І вось я трапляю ў супольнасць, у якой, можа быць, гэтыя веды па-іншаму спрыняты, да? Па-іншаму адрэфлексаваны. Вось, таму я пачынаю спрабаваць зразумець, а чаму па-іншаму, і распавядаць, а вось так. Да? Вы, дарэчы, хутчэй за ўсё маглі сустракацца з такой праблемай, калі вучылі розныя замежныя мовы. Да? Калі вы вучыце замежныя мовы, вы кажаце, а ў маёй мове інакш, а ў маёй мове так. Да? Вось, і гэта такі блокер, які нас пастаянна стрымлівае. Ён можа стрымліваць, можа дапамагаць, але пастаянна мы трацім час, каб не ўспрыняць тыя веды, якія нам даюць, а паспрабаваць зразумець, а вот ёсць жа так ужо, навошта нешта новае, да? Вось. Гэта тое, што тычыцца ўласнага досведа. Ён блакуе, да? Папярэдні досвед супольнасці блакуе вось гэта выкарыстанне ведаў. Наступнае. Гэта, папярэдняя сацыялізацыя. Яна вельмі падобная на вось гэты першы пункт, да, звязаны з папярэднім досведам. Але што тут маецца на ўвазе? Тут маецца на ўвазе пэўная такая інстытуцыяналізаваная сацыялізацыя. Да? Вы хадзілі ў дзіцячы садок, пасля, можа быць, у школу, в універсітэт, можа быць, на працу. І нейкія веды накопліваліся на падсвядомасці. Да? Мы аўтаматычна іх успрымаем. Да? Ось. Такое, і калі трапляеш у супольнасць, ты разумееш, што суполка можа не прымаць гэтыя канвенцыянальныя, такія агульнапрынятыя веды, а жыць сваім жыццём. Вось. І тут таксама, а чаму так? Да? Вось. Нават пытання можа не ўзнікнуць, чаму так. Мы паводзім, таму што так прынята вось у гэтым вялікім грамадстве. Да? І вось гэта папярэдняя сацыялізацыя можа перашкаджаць успрыняць ту веду, якую хоча перадаць у супольнасці. Далей, увага. Да? Вось. Цікава. Увага – гэта значыць, што ёсць шмат шумоў, да? Ёсць шмат таго, што гэту увагу пераключае.
у нас, падаецца, ёсць ядро, якое сканцэнтравала гэтай веды вельмі максімальна, але ёсць яшчэ шмат усяго, да? І вось гэтая, ну, магчымасць атрымаць веду з розных крыніц, да? Вось, падставіць пад сумнеў веды супольнасці, што, дарэчы, не кепска, але вось гэта падстаўленне пад сумнеў, пастаянная артыкуляцыя к нейкім альтэрнатыўным вось ведзе, да? Вось яна можа таксама запавольваць, да? Таму што мы перастаем разумець, а што выбраць, да? Ведаеце, калі ёсць 2 ці 3, можна выбраць, вот хачу гэта. А калі ёсць 25, то мы як бы, ну, просто аўтаматычна як бы ступар такі ўзнікае, да? Вось гэта таксама блакуе веды. Далей, ёсць цікавая з'ява, гэта непадрыхтаванасць прыхільнікаў. Гэта, дарэчы, тое, што даволі слаба прагаворваецца і бачна, калі прыходзіць, ну, адкуль прыходзяць новыя удзельнікі, да, у супольнасць, у ядро, яны прыходзяць з прыхільнікаў. Вядома, ёсць яшчэ такіх некалькі спосабаў, якія я не разглядаю тут, да, ось, вы ўжо ведаеце там пра знаёмых, да, могуць як бы мінаваць фазу прыхільнікаў, але большасць прыходзіць з прыхільнікаў. Спачатку глядзіць, чытае пра супольнасць, пасля кажа, да, маё, ну і вось гэта самавызначэнне ідзе, і удзель там нейкі асоба, да, там грамадзянін становіцца, індывід становіцца часткай супольнасці, да, ось. І вось гэта непадрыхтаванасць, да, калі чалавек прыходзіць у прыхільнікі і вось гэтымі сувязямі, да, ну, ведамі, з нейкіх сацыяльных сетак, з сайта і гэтак далей, ці нейкай перыядычнасці ўзаемадзеяння з прыхільнікам, супольнасць можа недаацэньваць, да. Такім чынам прыходзяць сырыя прыхільнікі, якім спадабалася, напрыклад, нейкае дзеянне, да, там, напрыклад, класны футбольны турнір, давайце ў гэтым удзельнічаць, і ўсё, яны не падумалі, навошта гэты турнір робіцца, з якой нагоды, як ён робіцца, да, вось, і гэты прыхільнік як бы трапляе ў калектыў непадрыхтаваны, да, вось гэта таксама стварае блакіроўку да ўспрыняцця новага, да, і ён думае, ну, быў жа класна так футбол, але як гэта робіцца, да, як гэты транслятар арганізуецца, не было прадумана. Вось гэта таксама блокер. Так, і апошняе, не, насамрэч не апошняе, таксама даволі значна, інструменталізацыя супольнасці. Памятаеце гэтую матывацыю, калі чалавек прыходзіць у супольнасць, кажа, хачу пракачаць веды лідара, да? Ці хачу пракачаць веды праграміста. З аднаго боку, гэта класна, і гэта матывацыя можа дазволіць чалавеку улучыцца ў супольнасць, але з другога боку ўзнікае вось гэты кшталту, а што такое супольнасць? Гэта супольнасць, гэта пляцоўка для таго, каб пракачаць веды чалавеку, ці гэта інструмент, які як бы дазволіць прыйсці да мэты. Дык вось, у вачах гэтага чалавека з матывацыяй патрэніраваць лідарскія, ну, выключна з матывацыяй патрэніраваць свае лідарскія здольнасці, становіцца, як бы, пераважвае мэты супольнасці. І супольнасць становіцца інструментам, да, на якім можна патрэніравацца. Вось гэта такі таксама блокер таго, што іншыя веды, якія не тычацца, напрыклад, гэтай кампетэнцыі, становяцца непатрэбнымі. Да? Ну, каштоўнасці, якія каштоўнасці? Я хачу быць лідарам, там, ці яшчэ чым-небудзь. Вось, і гэту праблему трэба таксама рэфлексаваць, да? Каб зменшыць вось такі, як бы, пабочныя эфекты. Наступнае, гэта цікавая такая пакаленческая розніца ў тым, што супольнасць, калі я бачу, як дзейнічае супольнасць, і нават я веру ў гэтай каштоўнасці, і я з'яўляюся прыхільнікам, а пасля станаўлюся удзельнікам, я хачу перажыць тое самае, што я бачу ў мінулым. Калі я нешта бачу ў мінулым, я хачу тое самае паўтарыць цяпер. Вось. А веды кажуць, а вот у мінулым было так, але цяпер мы як бы рухаемся далей. Вось, і гэта такая як бы не свая ностальгія, да? Жаданне перажыць папярэдні досвед. Яно таксама закрывае новае пакаленне ад новых ведаў. Гэты эфект, дарэчы, даволі часты. Яго як бы я таксама практыкаваў, калі вось у нашай супольнасці Фаланстер выделилася такая маленькая ядрышка, и оно называлось Torchwood, да? Ось, типа лес лямпачек, да? Ось, и яны переживали той же самый досвід, які уже быў, да? Клубы, якія мы ладзілі там, і нават нейкія прынцыпы ўзялі падобныя, і нават нейкае памяшканне знайшлі, там арендавалі. У іх атрымалася даволі цікавая, ну, кароткажывучая з'ява, ось, але яны хацелі жыць, як вось мы уже перажылі, да? Мы уже рухаліся далей, там мыслілі нейкія іншыя гарызонты, ось. І гэты спін-офф
ну, не ведаю, як это назваць, да? Вось гэта заблакіраваў тыя веды, якія мы хацелі перадаць пра цяперашні і будучы, да? Куды ісці далей. Вось гэта тое, што тычыцца блакіратараў, да? Калі мы ўлічым гэтыя блакіратары, да? Вось, якія тычацца канцэнтрацыі ўвагі, да? Ці шумов, да? Якія пра папярэднюю сацыялізацыю, пра адукацыю, якую мы атрымалі, ці нейкі практычны досвед, які мы атрымалі перад, да? Ці гэта можа быць вось гэта ачараванне мінулым, да? Ці гэта можа быць пэўная непадрыхтаванасць, да, мяне. Вось гэта ўсё інструменталізацыя, гэта ўсё блакуе перадачу ведаў. А мы ведаем, што вось гэта веда, гэта доўгая, вось гэта слабая сувязь, якая дазваляе супольнасці перажываць пакаленні, да? Першае пакаленне, другое, трэцяе, а чым больш пакаленне супольнасць перажывае, тым яна больш расце, да? Вось яшчэ хачу на развітанне па гэтай тэме, ну не развітанне, а на сканчэнне гэтай тэмы распавесці цікавы парадокс, да? Які вельмі важна таксама улічыць пры перадачы ведаў. Гэты парадокс заключаецца ў тым, што калі супольнасць гатова перадаваць веды, новае пакаленне гэтай супольнасці валодае большай энергіяй, чым тое, якое хоча перадаць веды. А мы ведаем закон захавання энергіі. Тут працуе чыстая фізіка, што энергія перацікае з большага ў меншае. Да? Вось. І таму супольнасці вельмі важна перадаць сваю веду, калі яна знаходзіцца, ну, першаму пакаленні, да? Вось, у самым версе, ось, для таго пакалення, якое толькі прыходзіць і нарошчвае сваю энергію. І такім чынам як бы атрымліваецца большая энергія, перадае меншай і падзаряджаецца. Таму што як толькі выроўніваецца сістэма, то адбываецца дзяленне, да, ядраў і супольнасць там канфлікт, расе ў канфліктах. Вось гэты парадокс, да, парадокс своечасовасці перадачы ведаў, ён вельмі складана, ну, ці вырашаецца наогул, таму што калі супольнасць гатова перадаваць веды, яна мае меншую энергію. Калі яна перадае зарана, ну, яшчэ зарана, вось, то новае пакаленне можа не ўспрыняць. Калі яна гатова, новае пакаленне ўжо мае большую энергію. Вось гэты парадокс я хачу, каб вы, гледачы, вырашылі ў сваіх суполках. Калі вы вырашылі, пішыце ў каментах, гэта дапаможа жыць шмат сотням і тысячам малых суполак. На гэтым усё, працягнем далей.